Вітаю вас, шановныя сябры! З вами даследчык ваеннай гісторыі беларускага народа Віталь Чырвінскі. Мы працягваем размову пра войска Вялікага княства Літоўскага ў перыяд з 13 па 16 стагоддзі. Наша чарговая пяцихвілінка прысвечана вайсковай дзейнасці Вялікага князя Літоўскага Вітаўта. Упэўнены, што ў Беларусі пра гэту гістарычную асобу чуў кожны. Ад школьніка да пенсіянера. Безумоўна, Вітаўт быў вялікім палітыкам. Якая асацыяцыя ўзнікае, калі паставіць яго імя побач з назвай ВКЛ? Ад мора да мора. Так, менавіта пры Вітаўце межы Вялікага княства Літоўскага, Рускага і Жамойцкага павялічыліся максімальна. Наша шматнацыянальная сярэднявечная дзяржава займела выхад да Балтыйскага мора на паўночным захадзе і да Чорнага мора на поўдні. Уражвае. І гэта быў вынік палітыкі Вітаўта Вялікага. Але нас цікавіць у першую чаргу яго вайсковая дзейнасць. Ці можна яго лічыць выбітным вайсковым правадыром? Які ўнёсак ён зрабіў у развіццё вайсковай справы на беларускіх землях? Абмяркуем. А пакуль прапаную кароткую біяграфічную даведку. Вітаўт быў сынам Кейстута, таго самага, які ўвайшоў у дуумвірат з братам Альгердам і трымаў пад сваім кантролем і абаронай заходнія межы ВКЛ. Яго маці была жмудзінка Бірута, па адной з версій былая паганская жрыца агню. Дзед – князь Гедымін, ну а бабка па бацьку – смаленская княгіня Вольга. Нарадзіўся Вітаўт у Троцкім замку ў 1350 годзе. Пасля таго, як яго бацька Кейстут быў забіты ў Крэўскім замку, галоўная версія, што гэта было ўчынена па загаду Ягайлы, то Вітаўт, якому тады пашчасціла ўцячы, пачаў самастойную палітычную кар'еру. Былі тут і прага помсты, і прымірэнне з забойцам свайго бацькі, і кампрамісы, і часовыя хаўрусы з непрымірымымі для дзяржавы ворагамі, крыжакамі. Разам з тэўтонцамі штурмаваў Вільню, захапіў Гародню і Новагародак. Вядомы штамп, што палітыка брудная справа тут дакладна мае месца. Але ж дабіўся сваёй мэты. У 1392 годзе у маёнтку вострава каля Ліды падпісаў з польскім каралём Ягайлам пагаднення перадачы яму, Вітаўту, улады ў Вялікім княстве Літоўскім. На чале ВКЛ Вітаўт стаяў амаль 38 гадоў. Яго шматгранная дзейнасць ахоплівала дзяржаўны, дыпламатычны, ваенны і рэлігійны кірункі. У 1420-е гады Вітаўт дамогся найбольшых знешнепалітычных поспехаў. Адзінае, што не атрымалася, так гэта разарваць умоўныя ланцугі, якія звязвалі Вялікае княства Літоўскае і Польшу. Але памкненні спробы несумненна былі. Апошнія гады жыцця стратэгічнай мэтай Вітаўта стала ідэя змянення статуса дзяржавы, ператварыць ВКЛ з княства ў каралеўства. Стаць каралём не выйшла, былі прычыны. У год яго смерці невядомы нам аўтар напісаў пахвалу вялікаму князю Вітаўту. Былі там і такія словы. Каб было магчыма спасцігнуць вышыню неба і глыбіню мора, то можна было б выказаць сілу і храбрасць гэтага слаўнага гаспадара. Таксама ў вершаваных творах услаўляўся і ваенны талент Вітаўта, якога аўтары называлі «паходня вайны». Аб вайсковай дзейнасці паходні вайны наша чарговая пяцихвілінка. Запускаем таймер. Вітаўт Вялікі. У свой першы ваенны паход 13гадовы Вітаўт пайшоў разам з бацькам Кейстутам на крыжакоў. Затым удзельнічаў у паходах Альгерда на Маскву. У 1377 годзе на чале гарадзенскай дружыны здзейсніў свой першы самастойны паход у Прусію, адкуль вярнуўся са здабычаю вялікаю без страты войска свайго. У Гародні, дзе княжыў, замест драўлянага дзядзінца збудаваў каменны замак з 5 вежамі. Неаднаразова адбіваў крыжацкія напады. Нярэдка прымяняў формы і спосабы партызанскіх дзеянняў, дыверсій, засады, налёты, напэўна выкарыстоўваў назапашаны вопыт кашталяна гарадзенскага замка Давыда. Пасля смерці Альгерда змагаўся за великакняжскі пасад супраць свайго стрыечнага брата Ягайлы. Дзеля гэтага выкарыстоўваў войскі тэўтонскага ордэна, якому тройчы аддаваў Жамойць. Дзеля пашырэння свайго ўплыву на паўднёва-ўсходнім напрамку арганізаваў вялікі паход у паўднёвыя стэпы супраць Залатой Арды, які скончыўся паражэннем у бітве на рацэ Ворскла. У той бітве недаацаніў хітрасць праціўніка хана Цімур Кутлуга, які ўсяляк зацягваў пачатак сечы, чакаючы падыходу сваіх галоўных сіл. Нягледзячы на гэта, Вітаўт здолеў захаваць кантроль над паўночным Прычарнамор'ем. У 1404 годзе канчаткова
падпарадкаваў смаленскае княства. У міжваенны час Вітаўт вельмі адказна займаўся умацаваннем свайго войска. Кожны дзядзінец пры замках, груды між балотаў – гэта пляцы і пляцы для вайсковых заняткаў. Мірны перыяд між войнамі быў перадышкай, каб адпачыць, падвучыцца і страты пакрыўшы рушыць у новы паход. Войны прадбачачы ўслед за малой перадышкай, князь рыхтаваў да вайны сваё войска і княства. Мудрая справа ў часе самой падрыхтоўкі вытравіць боязь і страх са свядомасці вояў і прывучыць іх зараней да ўсякай нягоды. Напісаў пра падрыхтоўку вітаўтага войска беларускі паэт-лацініст Мікола Гусоўскі ў сваёй паэме «Песня пра зубра». Гэтымі вершаванымі словамі добра раскрываецца адзін з асноўных прынцыпаў вайсковага майстэрства – высокая баявая гатоўнасць войскаў. Растлумачу тэрміналогію. Вайсковае майстэрства – гэта тэорыя і практыка падрыхтоўкі і вядзення ваенных дзеянняў. А прынцыпы вайсковага майстэрства – гэта асноўныя палажэнні, якія адлюстроўваюць аб'ектыўна існуючыя заканамернасці ўзброенай барацьбы. Імі кіруюцца вайсковыя начальнікі пры падрыхтоўцы і вядзенні вайны, аперацыі боя. Дык вось, першым з асноўных прынцыпаў вайсковага майстэрства і з'яўляецца высокая баявая гатоўнасць войскаў. Як бачым, Вітаўт кіраваўся гэтым прынцыпам напоўніцу. Кожны мірны год ён выкарыстоўваў для прафесійнага ўдасканалення сваіх ваяроў. Нават лясы Белавежскай пушчы прыстасоўваліся ў якасці палігона. Дзе яшчэ лепей можна было падрыхтаваць лучніка-снайпера, чым не на паляванне на дзікага звера? А ў палявым лагеры, напэўна, да аўтаматызму адпрацоўваліся шахтаванне і вядзення боя ў клінападобным баявым парадку. Рэгулярна праводзіліся смотры зброі і рыштунку, цяжка ў вучэнні, лёгка ў баі. Асобна адзначу надзвычайную жорсткасць Вітаўта дзеля падтрымання дысцыпліны ў сваім войску. Па ўспамінах сучаснікаў, падданыя яго так баяліся, што калі нешта загадваў, кожны быў гатовы хутчэй задушыцца, чым праз непаслушэнства гнеў уладара навесці на сябе. Праязджаючы на кані, заўсёды меў лук нацягнутым, каб вінаватага неадкладна стралой пранізваць. Меў і чалавечыя слабасці. Быў пажадлівы да жанчын і схільны шукаць прыгоды з кабетамі. Як пісаў храніст, Вітаўт мог кінуць войска ў чужой зямлі ў разгар вайны і на спецыяльна падрыхтаваным кані паскакаць дамоў да жонкі або да сваіх наложніц. Хто з нас не грэшны? Ваяваў супраць Масквы. У выніку вызначыў новыя межы з маскоўскім вялікім княствам па рэкам Угра і Ака. У 1409 годзе на берасцейскай сустрэчы разам з польскім каралём Ягайлам і ханам Джалладзінам распрацаваў план будучай вайны супраць Тэўтонскага ордэна. На рашаючую бітву пад Грунвальд прывёў 40 харугваў, 28 з іх былі з беларускіх земляў. Узаемадзейнічаў з польскім войскам Ягайла, якое размясцілася на левым фланзе. Вітаўт першым пачаў атаку, пасля крыжацкага контрнаступлення арганізаваў падманныя ўцёкі. Нечакана для праціўніка вярнуў свае харугвы ў бітву пасля таго, як магістр ордэна Ульрых фон Юнгенген павёў у наступленне апошні рэзерв. Ударам у спіну тэўтонцам, якія прарвалі фронт і выйшлі ў тыл палякам, вырашыў лёс бітвы. Гэта бітва стала прыкладам арганізацыі ўзаемадзеяння паміж рознымі па нацыянальным складзе вайсковымі масамі, бесперапыннага кіравання боем, шырокага манеўру сіламі і сродкамі дзеля акружэння і знішчэння праціўніка. У выніку перамогі над ордэнам пасля падпісання Тарунскага міра Вітаўт у чарговы і ўжо апошні раз вярнуў Жамойць у склад ВКЛ. Значна пашырыў свой уплыў на Маскву, тым больш, што князем маскоўскага княства быў яго зяць Васіль I. Дарэчы, сын Дмітрія Данскога. Вітаўт выдаў за яго замуж сваю дачку Сафію. Дык вось, Васіль I звяртаўся да Вітаўта ў граматах «Гаспадзін і отец мой». У 1428 годзе ажыццявіў удалы паход на наўгародскую зямлю. Падчас гэтага паходу ўпершыню войску ВКЛ выкарыстаў звышцяжкую артылерыю. Гэта адбылося пры аблозе крэпасці Порхаў. За час свайго княжання, дзякуючы удалым ваенным дзеянням, уключыў у сферы ўплыву крымскую заволжскую орды, маскоўскае княства, Пскоў, Новгарад, да апошніх сваіх дзён ездзіў конна. Можна сказаць, што на кані і памёр, па дарозе ў Трокі, куды ехаў верхам. Месца пахавання невядома. Падводзячы вынікі, хачу зноў працытаваць урывак з паэмы Міколы Гусоўскага «Песня пра зубра». Сам гартаваны як меч на кавалдзе паходнай, Вітаўт і знаць не хацеў сабе большага шчасця, чым гартаваная ў бітвах бясстрашнай раці. Доблесць пры ім афіцыйна лічылася першай якасцю воіна, і на вайсковых аглядах ён як аптэкар на вагах узважаў, хто найлепшы. Лепшаму там жа за доблесць і дзякаваў шчодра. Вы згодныя, што Вітаўт вялікі дастойны таго, каб у Беларусі яго імем называлі не толькі тралейбусы і гарэлку, да і помнікі былі не толькі з дрэва, і не толькі ў якасці фігуры, хоць і бронзавай, але ў агульнай кампазіцыі. Так? І яшчэ пра тое, каму належыць Вітаўт.
Па меркаванні многіх гісторыкаў у свой час Вітаўт выявіў глыбокае разуменне нацыянальнай ідэі сваёй дзяржавы. Ён здолеў настолькі аб'яднаць усе народнасці Вялікага княства Літоўскага, што ўсе лічылі яго сваім. Вітаўта лічылі сваім і католікі, і праваслаўныя, і язычнікі, жамойты і аўкшайты, якія верылі, што ў ім не згас дух іх продкаў. Цеснае згуртаванне ўсіх частак дзяржавы без адрознення нацыянальнага паходжання і веры было асноўным матывам дзяржаўнай дзейнасці Вітаўта, які будаваў каталіцкія і праваслаўныя храмы, прытуліў гнаных у сваіх краінах габрэяў, надзяліўшы іх правамі, прымаў гнаных з Чэхіі і Польшчы гусітаў, прадстаўляючым свабоду веры, сяліў на землях ВКЛ татар-магамітан, якім даў магчымасць будаваць свае храмы, мячэты. Дык чый ён Вітаўт? Вядома, што амаль родны для сучасных літоўцаў, але і нам не чужы. А для Гродна, дык наогул гэта асоба найбольш блізкая. І замак мураваны тут пабудаваў, і храм, вядома, як фара Вітаўта, і абараняў гэты горад ад крыжакоў. Нават выпраўляючыся на Грунвальдскую бітву, Вітаўт збіраў сваё войска менавіта пад мурамі Гродзенскага замка. Таму для патрыятычнага выхавання беларускіх вайскоўцаў, дзеля захавання гістарычнай памяці было б натуральным, каб яго імя насіла адна з вайсковых частак, якая дыслакуецца ў Гродні. Толькі паслухайце. 6-я асобная гвардзейская механізаваная брыгада імя Вітаўта Вялікага. Вось і ўсё. Але з Вітаўтам нам развітвацца пакуль зарана. Тэма наступнай лекцыі размовы – бітва пад Грунвальдам. Чулі пра такую? З вамі быў Віталь Чырвінскі. Шчыра дзякую вам за ўвагу і дапамогу. Падпісвайцеся на мой канал, пішыце каментары, ставце падабайкі, далучайцеся да спонсараў і мецэнатаў. Няхай нам усім шчасціць. Гонар маю. Да сустрэчы на Грунвальдскім.